Праблемы і перспектывы юрыдычнай адукацыі са студэнтамі і выкладчыкамі Полацкага дзяржуніверсітэта абмеркаваў старшыня Вярхоўнага суда Беларусі Валянцін Сукала. Ён наведаў новы вучэбны комплекс юрфака і высока ацаніў яго тэхнічнае аснашчэнне інавацыі ў адукацыі. У эксклюзіўным інтэрв'ю нашай здымачнай групе галоўны суддзя краіны расказаў пра будучае скарачэнне не толькі набору на юрыдычныя спецыяльнасці, а і юрыдычных факультэтаў у цэлым дзеля павышэння якасці падрыхтоўкі спецыялістаў. Падрабязней пра гэта ў наступным матэрыяле. Візіт старшыні Вярхоўнага суда Беларусі ў ПДУ пачаўся з экскурсіі па новым вучэбным комплексе юрфака. Перш-наперш алея славы. На фотаздымках знакамітых выпускнікоў Валянцін Сукала знаходзіць і сваіх калег. Гэта не здзіўляе, падрыхтоўка юрыстаў у Полацку на высокім узроўні. 1,5 года таму факультэт атрымаў новую прапіску. Суперсучасны комплекс з 4 карпусоў, аснашчаных па апошнім слове тэхнікі. Зала суда, крыміналістычная лабараторыя, мультымедыйныя аўдыторыі. Вучоба тут максимально получается с практикой. В прошлом году был открыт региональный учебно-научно-практический юридический центр, в рамках которого это такая площадка для совместных действий науки, образования и практики. И вот мы приглашаем постоянно представителей различных организаций, судов, управления юстиции, адвокатуры, нотариат, прокуратуры, следствия. И работаем над тем, чтобы студенты на самом деле имели практикоориентированную подготовку, а не только учились по учебникам. Такога падыходу не стае юрыдычная адукацыя Беларусі ў цэлым. Выпускнікі не бачаць сябе ў прафесіі. Дыплом юрыста гэта модна і прэстыжна, аднак праваахоўныя і судовыя сістэмы пры гэтым не атрымліваюць прафесіяналаў. Вердыкт старшыні Вярхоўнага суда адназначны. Завочную і пазабюджэтную адукацыю неабходна абмежаваць. Браць не колькасцю, а якасцю. Ежегодно на наш юридический рынок, если так можем назвать рынок, где-то выходит около 5000 студентов-юристов. Ну, я еще раз говорю, что только незначительную часть можно практически использовать как готовых профессионалов для нас. И это связано в первую очередь с широкой сетью так называемого коммерческого юридического образования. От этого и серьезно страдает качество. То есть мы имеем много юристов, но, к сожалению, не имеем мало хороших юристов. На гэтую тэму старшыня Вярхоўнага суда Беларусі пагутарыў са студэнтамі і выкладчыкамі юрфака. Другакурсніца Крысціна Шчэрбак свой выбар прафесіі абгрунтоўвае цікавасцю да права ў цэлым, а працаваць у будучым плануе ў пракуратуры. Адсюль і пытанне, якое задала галоўнаму суддзі краіны. Вопроса связан с системой наказаний, то есть насколько эффективна наша система наказаний, какие наказания применяются в большей мере, в большей степени, какие в меньшей степени применяются, и как эти наказания влияют на правонарушителя. Такія сустрэчы з будучымі юрыстамі для старшыні Вярхоўнага суда зваротная сувязь і погляд у заўтрашні дзень айчыннай юрыспрудэнцыі, каб прааналізаваць, якія акцэнты неабходныя профільнай адукацыі. Вольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны Полацкі раён.